Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Міколы Янчанкі «Адведалі». Твор вывучаецца на уроках літаратурнага чытання ў 3 класе. Мікола Янчанка «Адведалі». Любяць хлопцы дзядзьку Васіля за тое, што заўсёды вітаецца і размаўляе з імі, як з дарослымі, што справамі іх цікавіцца. І хлопцы рады сустрэчы з дзядзькам. Хоць той спачатку і пакепліваў з іх. Пакепліваў, дабрадушна насміхаўся. Сустрэў аднойчы Янку з Антосем і іх дакараць. Вы навошта ў майго верабейкі пёрка вырвалі? Гэта не мы, пачаў апраўдвацца Янка. Чэсная піянерская, пакляўся Антось, хоць хадзіў яшчэ ў дзіцячы садок і, вядома, не насіў піянерскага гальштука. Як не вы? Усміхнуўся дзядзька. Хто бегае хутчэй за ўсіх хлапчукоў нашага двара? Значыць, і майго верабейку вы дагналі і пёрка ў яго вырвалі. І сапраўды, бегаюць яны хутчэй за ўсіх. Таму ціхі Янка хацеў нават папрасіць прабачэння і паабяцаць дзядзьку Васілю не вырываць пёрак у яго вераб'ёў. Ды Антось выручыў. Як жа мы дагонім таго вераб'я? У нас жа крыльцаў няма. Няўжо няма? Усумнеўся дзядзька. Няма, узрадаваўся Янка. Во, рукі ў нас. Тады не вы, згадзіўся дзядзька Васіль. Даруйце, даруйце, хлопцы. Вось якія размовы былі. Цяпер дзядзька Васіль з іх не смяецца, а сустрэўшы, вітаецца і пытае з усмешкай. Ну як жыццё маладое? Нішто сабе, апускае галаву Янка. Добрае, весела адказвае бойкі Антось. А нядаўна дзядзька Васіль нават папрасіў хлопцаў дапамагчы яму. Я без вас, як без рук, хлопцы. Дрэўцы не магу пасадзіць. Добра, кажа Антось, выручым. І пайшлі, выручылі. Янка дрэўцы прытрымліваў, пакуль дзядзька Васіль прысыпаў камельчыкі зямлёю. Антось ваду маленькім вядзерцам насіў, ды паліваў саджанцы. І на забавы таксама запрашае хлопцаў дзядзька. У мінулую суботу сонечны дзянёк выдаўся. Гайда на рэчку, кажа дзядзька. На сонцы пазагараем, а мы покупаемся. Гайда, узрадаваліся хлопцы. І пайшлі побач з дзядзькам. Ішлі, бо вялікія, як і ён, рукамі размахвалі. Пад крок яго падладжваліся. Прыйшлі да ракі. На сугрэве зацішнае месца выбралі. Скінулі кашулі і загараць пачалі. Пазагаралі і да рэчкі. Але дзядзька спыніў іх. Відаць, купацца яшчэ ранавата. Я, як старэйшы, паспрабую. І паспрабаваў. Толькі адразу ж з вады выскачыў. Халодная, сказаў ён. Але праз тыдзень можна будзе і купацца. Праз тыдзень яны з самай раніцы стаялі ля 4-го пад'езда.
Дядьку Васіля чакалі, каб наконт прагулкі дамовіцца. Але хутка даведаліся, што дядька Васіль хворы. Напэўна, той раз прастудзіўся, здагадаўся Янка. Праз нас цяпер чалавек пакутуе. Падтрымаў яго Антось і нечакана прапанаваў: зойдзем. Зайшлі. Ляжыць дядька Васіль, але, убачыўшы хлопцаў, павесялеў. Як жыццё маладое? Добра, усклікнулі хлопцы. А я от злёг, паскардзіўся дядька. У горле дзярэ і кашаль забівае. Затым ён з цікавасцю слухаў навіны двара і дзіцячага садзіка. Пахваліў свісткі, якія хлопцам куплялі. «Пасвішчыце, мне не шкада», – прапанаваў Антось. «Лепей вы, хлопцы, а то я закашляюся», – сказаў дядька. Хлопцы, ну і старацца. Так засвісталі, што цётка Аліна з кухні прыбегла. Што за гармідар? Гармідар – гучная бязладная гаворка на перабой. Шум, вэрхал. Ніякага гармідару, супакоіў яе дзядзька. Проста сябры адведаць мяне прыйшлі. «Гэта добра», – сказала цётка Аліна. «Бач, і табе лепей стала». А дядьку Васілю сапраўды лепш стала. Ён ад душы засмяяўся, скінуў коўдру і прысеў на ложку. Затым пайшоў на кухню і прынёс хлопцам па цукерцы. На развітанне ж паабяцаў наступную нядзелю пакатаць іх на лодцы. «Куды гэта вы збеглі?» – накінулася на хлопцаў маці Антося. Дядьку Васіля адведалі. У адзін голас адказалі хлопцы і, як доказ, цукеркі паказалі. Во! Вось і закончылі мы чытанне апавяданне Міколы Янчанкі «Адведалі». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.